Сёлета прадпрыемства атрымала магчымасць значна павялічыць аб'ёмы вытворчасці, дзякуючы рэалізацыі інвестыцыйнага праекта па рэканструкцыі былога свінакомплекса каля вёскі Цяплівады пад бройлерны цэх. Работы распачаліся ў красавіку. Сёння некалькі птушнікаў ужо працуюць. Да канца года будзе пераабсталявана ўжо 12 памяшканняў, а ўсяго праект прадугледжвае больш за 50. Требует денег. Это реконструкция, это и оборудование замена, это и строительно-монтажные работы и другие. Вложено уже 3,6 миллиона рублей. Ну, до конца года мы планируем, что надо и освоим 8 миллионов рублей. Пока это собственные средства, надеемся, на Банк развития нам поможет в этом. Толькі за 4 першых месяцы тут атрымалі ўжо каля 700 тонн мяса птушкі, а до конца года плануюць павялічыць гэтую лічбу до 2500. Старшыня Савета Рэспублікі Михаил Мяснікович лічыць праект вельмі перспектыўным. Яго рэалізацыя дазволіць значна павялічыць аб'ёмы экспортных поставак прадукцыі прадпрыемства. Предприятие за счет собственных средств ведет эту серьезнейшую модернизацию. И расчеты руководителя хозяйства «Дружбы» говорят о том, что в следующем году реально выйти на объемы 70 тысяч тонн мяса. Надо работать по качеству, и по логистике, и по маркетинговому сопровождению. Но то, что уже сегодня «Дружба» продала почти на $2 миллиона, значит, мяса птицы в Китае, это говорит о том, что тут только начало. Падчас рабочай паездкі ўпаўнаважаны кіраўніка дзяржавы ў Брэсцкай вобласці таксама азнаёміўся з ходам уборкі зернявых і зернебабовых культур. Ён наведаў палі філіяла застрэня птушкафабрыкі «Дружба». Работы тут часова прыпыніліся за дажджу, затое быў час павіншаваць экіпаж, які намалаціў 2000 тонн збожжа. Большое спасибо за ваш труд. Я думаю, что впереди у вас, как раньше говорили, новые трудовые еще успехи. Экіпаж атрымаў падарункі, а таксама грашовыя прэміі ад кіраўніцтва раёна і сваёй гаспадаркі. Дарэчы, для старшага камбайнёра Віталя Цівунчыка гэтае жніво ажно 32-е. Каждый год по первую 1000 тонн набью, то 2. В 2017 году набил 3000. Ну так, вроде бы все нормально. Вот с помощником тоже сработали, все нормально. Ну, будем работать, посмотрим, как дальше будет. И будем дальше работать. Між іншым, Баранавіцкі раён упэўнена набліжаецца да фінішу жніва. Осталось 15% убрать. При урожайности 42 центнера с гектаров в среднем по району мы сегодня идем. Мы намолотили 131 тысячу тонн. Планируем где-то порядка 155 тысяч тонн мы соберем, что на 35 тысяч тонн будет больше по зерна собрано прошлогоднего. Конечно, и урожай выше. Добрыя вынікі ў цэлым па Брэшчыне. Таксама падчас рабочай паездкі Михаил Мяснікович азнаёміўся з ходам уборкі насенных участкаў пшаніцы на эксперыментальнай базе «Вольна». Алена Ракуць, Анастасія Цукун, Мікалай Руцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».